Міхась скрипка, две пилы. Каля сяла сустрэлася з пілой піла. Адна, як срэбра зяе, а другая зусім іржавая была. І вось, як кажуць, слова к слову, сяброўкі завялі размову. Голубонька, не подаю, гляжу я на тебе, не познаю. Скажи мне, родная сястрыца, як можна гэтак заіскрыцца? Дык я ж да сонейка ўстаю, хутчэй з людзьмі на рыштаванне, і там працую да змяркання, у тым і весь сакрэт, адшліфавалася як след. Не працаваць? О не, я гэтым не грашу, я лепей пад страхою павішу. Ты толькі мне скажы, як ратавацца ад іржы. Дык і дзіця малое разумее, што мы без працы іржавеем.